Сказочки з альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі хлопчики і дзяўчынкі. З вами Снежка і час казки. Штонікі. Знаёмцеся, гэта краток. А вось і я. З'явіўся краток з-пад зямлі са знаходкамі, мячыкам, цвіком, са шчэпкай і люстэркам. Але ж куды ўсё гэта падзець, падумаў краток. Ой, а што гэта вісіць на вяроўцы? Штонікі з вялікімі кішэнямі. Якія файныя штонікі! Вось бы і мне такія, гукнуў краток. Акурат бы ў кішэні ўсе мае рэчы і змясціліся. Можа, мышка падкажа мне, дзе здабыць штонікі? Пі-пі, штонікі? Здзівілася мышка. Не ведаю, краток. Калі б ты шукаў чагосьці смачненькага, спытай лепш матылька. Ён лётае высока, можа, ведае, адкуль бяруцца штонікі. Матылёк, матылёк, паклікаў краток. Ты лётаеш па свеце і шмат усяго бачыш. Дзе здабыць штонікі з вялікімі кішэнямі? Матылёк не адказаў, а залапатаў крылцамі ды зляцеў у лес. Краток безразважна пагнаўся за ім. І тут плясь і упаў у ваду. Як мокра, забурчэў краток. Ён выкараскаўся на выспачку. Як ты сюды трапіў? Раптам пачуўся за спінай ракаў голас. Я бег за матыльком, каб даведацца, дзе здабыць штонікі з вялікімі кішэнямі, патлумачыў краток. Я табе дапамагу. Прынясі мне тканіну, і я выражу з яе штонікі, сказаў рак. Аднак перш ідзі да птушкі і даведайся, ці зможа яна іх пашыць. «Птушка!» – закрычаў краток. «Прашу цябе, пашый мне штонікі з вялікімі кішэнямі!» «Пашыю, пашыю!» – адказала птушка. «Толькі прынясі раку тканіну, каб ён мог закроіць з яе штонікі і кішэні». «Хнык, хнык!» – заплакаў краток. «А дзе ж я вазьму тканіну?» І раптам да яго пахілілася прыгожая блакітная кветка. «Не плач, краток, будуць табе штонікі. Зваць мяне Лён. З мяне робяць тканіну.
Я скажу табе, што рабіць, і будуць табе штонікі. Краток усё запомніў і ўзяўся за працу. Ён сабраў лён, звязаў яго і панёс да крынічкі, каб намачыць. Квак, квак, сустрэла яго жабка. Я, квак, памагу табе. Я часта бачыла, як лён прыціскаюць камянём, каб ён памок пад вадою. І краток паклаў лён у ваду, прыціснуўшы камянём. А навошта табе лён, краток? Ну, з яго мне саткуць тканіну, а пасля сшыюць штонікі з вялікімі кішэнямі. Вось будзе радасць. Высушу лён і пайду да бусла. Ён ведае, што далей рабіць, пастанавіў краток. Добрый дзень, краток. Чым дапамагчы? Спытаў бусел. Дапамажы мне, бусел, калі ласка, памяць лён. Клёкі-клёк, тукі-тук, клёкі-клёк, тукі-тук. Пастукаў бусел, і лён быў гатовым. Бусел параіў кратку схадзіць да вожыка, каб той вычасаў лён. Вожык павярнуўся спінкай і выпрастаў іголкі. І вось краток вычасаў лён на доўгіх іголках і падзякаваў сябру. З вычасанымі валокнамі ён пабег да павучкоў. Павучкі, мілыя павучкі, калі ласка, дапамажыце мне зрабіць прадзіва, каб саткаць тканіну, а з яе шыць штонікі з вялікімі кішэнямі. Мы дапаможам, адказалі павукі і ўзяліся за работу. Краток узяў ніткі, падзякаваў павучкам і пабег да мурашак. Мурашкі, я нясу ніткі для тканіны. Дапамажыце мне яе саткаць. Вядома, дапаможам. І яны паставілі кросны, і работа закіпела. Неўзабаве тканіна была гатовая. Як жа файна! Радаваўся краток. Дзякуй, сябры! Краток узяў тканіну і пайшоў да рака. Рак раскроіў тканіну на дэталі і з такімі кішэнямі, у якіх змесціцца багата чаго патрэбнага. Тады птушка шыла штонікі. Трымай, краток, свае штонікі. Глядзі, як табе пасуюць. Мае штонікі. Краток ажно падскокваў ад радасці. З вялікімі кішэнямі я магу пакласці ў іх усё, што схачу. Нават мячык, цвічок, сашчэпку і люстэрка. Але спярша я ў люстэрка пагляджуся. І краток
апрануў штонікі, дастаў кавалачак люстэрка і доўга імі любаваўся. Яны сапраўды вельмі кратку пасавалі. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!